Альшанскі замак, ахутаны дымкай стагоддзяў, стаіць у беларускай вёсцы Гальшаны Гродзенскай вобласці, нібы маўклівы захавальнік таямніц мінулага. Яго магутныя руіны, нягледзячы на страчанную веліч, да гэтага часу ўражваюць і разбураюць уяўленне. Гэта не проста архітэктурны помнік, гэта жывая кніга гісторыі, якая распавядае пра магутныя роды, крывавыя войны і трагічныя лёсы. Пабудаваны ў пачатку 18 стагоддзя Паўлам Стэфанам Сапегам, канцлерам ВКЛ, замак быў увасабленнем моцы і багацця. Цудоўны двухпавярховы палац у стылі галандскага маньерызму з 4 васьміграннымі вежамі па кутах, акружаны глыбокім ровам і землянымі валамі. Ён быў прызваны не толькі абараняць, але і дэманстрыраваць статус уладальніка. Унутры замка размяшчаліся раскошныя залы, упрыгожаныя фрэскамі і карцінамі, бібліятэкі з рэдкімі кнігамі і прасторныя пакоі для шматклівай світы. Аднак гісторыя Альшанскага замка – гэта не толькі старонкі славы. Ён перажыў шматлівыя аблогі, разбурэнні і пераходы з рук у рукі. Пасля смерці Паўла Сапегі замак перайшоў да яго нашчадкаў, але паступова пачаў губляць сваё значэнне. У перыяд паўночнай вайны ён быў моцна пашкоджаны шведскімі войскамі, а ў іх 19 стагоддзі пасля пажару фактычна ператварыўся ў руіны. Аднак ёсць вельмі цудоўны раман, дзе далёка не першую роль займае гэты замак, назва яму «Чорны замак Альшанскі». Дзеянне рамана разгортваецца ў двух часовых пластах у савецкі час і ў 18 стагоддзі. Галоўны герой, малады мастацтвазнаўца Антон Космыч, атрымлівае заданне даследаваць гісторыю рода Альшанскіх і іх знакамітага замка. Сюжэт рамана пераплятае ў сябе гістарычныя факты і выдумку, дэтэктыўную інтрыгу і любоўную лінію. Раман напоўнены атмасферай таямнічнасці, рамантыкі і патрыятызму. Сёння Альшанскі замак, нягледзячы на свой сумны стан, працягвае прыцягваць турыстаў і гісторыкаў. Праводзяцца работы па кансервацыі руін, каб захаваць гэты унікальны помнік для будучых пакаленняў. Ён нагадвае нам пра багатую і трагічную гісторыю Беларусі, пра людзей, якія жылі тут, і пра тыя легенды, якія яны пакінулі пасля сябе. Наведаўшы Альшанскі замак, можна адчуць дыханне часу і пагрузіцца ў свет, дзе гісторыя пераплятаецца з вымыслам, а мінулае ажывае ў руінах.